Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 18 студзеня і далей у выпуску. Джазавы канцэрт у палацы Румянцевых і Паскевічаў. Вечар бенефіс народнай артысткі Беларусі Тацяны Мархель. Выстава твораў беларускіх мастакоў, прысвечаных Францыі ў Мінску, інтэрв'ю з сённяшнім юбілярам Александром Саладухам. Заўтра ў Гомелі ў палацы Румянцевых і Паскевічаў адбудзецца канцэрт у духу джазу, фанку і блюза, калядныя імправізацыі. Ён пройдзе на сцэне белай гасцёўні палаца. Гэтыя канцэрты сталі традыцыйнай музычнай падзеяй, якую чакаюць аматары джаза і проста добрай музыкі. Праграму прадставіць беларускі музыкант, блюзмен Александр Цыганок і Васабі джаз-бэнд. Больш пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Спыніць ды захаваць час чалавецтва імкнулася заўжды. І лепшы сродак для гэтага – фарбы ды пэндзлік. А калі працэс суправаджае двайны сальдом, вынік абнадзейвае нават песімістаў. У якасці доказу мастакі Глеб Отчык і Васіль Зянько прадставілі ў мастацкай галерэі Михайла Савіцкага сумесны праект «Кадры часу. Двойны сальдом». То, что представлено здесь, это наша внутренняя кухня, внутренняя жизнь. То, что мы делали в своих мастерских. Внутренняя память времени, внутренний такой рентген времени. У кожнага з аўтараў уласныя адносіны з часам. Так, для Васіля Зянько тэма часу асноўная ў мастацтве. Аўтар даследуе яго ў розных праектах, кожны раз ужываючы новыя інструменты вопыту. 30 твораў, што прадстаўлены на выставе, своеасаблівыя хронікі яго творчасці. Кадры часу аб часе. Мастак разважае пра сябе ў часе і пра час у адносінах да кожнага з нас. Сама тема времени, она интересна, но, я думаю, не только для меня. Скоротечность жизни, это и моменты жизни, это какие-то периоды жизни. Что потом, что было, что будет, что остается. 20 прадстаўленых у экспазіцыі твораў Глеб Отчык ствараў 4 гады. Мастак падарожнічае па Беларусі і натхняецца прыродай да пабытовымі рэчамі і дзеліцца адчуваннямі, прапушчанымі праз прызму часу. Это те места нашей малой родины, которые отображены. Это где-то окно, это где-то кусок хаты. Но это непосредственно те кусочки, осколки нашей большой страны, которые наиболее отбились у меня, да, то есть запечатлелись и характеризуют тот или иной регион. У сваіх карцінах аўтар балансуе на мяжы фігуратыўнасці ды абстракцыі і разлічвае на удумлівае іх прачытанне. Асновы вобраза для мастака – манахромны каларыт, лініі як сімвалы жыцця, што сплятаюць павуцінне лёсаў. Творчыя стылі ды прынцыпы Васіля Зянько і Глеба Отчыка розныя, але час – тая субстанцыя, што здолела аб'яднаць іх адзінай сакральнай і ў выніку мастацкай ідэі. Заўтра Белдзяжфілармонія запрашае на канцэрт заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь хору «Крынічка». Ён адбудзецца ў вялікай зале філармоніі. Хор быў заснаваны ў 1986 годзе на базе Мінскага палаца дзяцей і моладзі. Усяго ў калектыве больш за 140 удзельнікаў, падзеленых на 4 узроставыя катэгорыі. У іх рэпертуары народныя і аўтарскія песні на 7 мовах, якія калектыў выконвае акапэла і пад акампанемент фартэпіяна. Заўтра ў эфір выйдзе чарговы выпуск сумеснага праекта Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі і тэлеканала «Беларусь-3 Навукаманія». Тэмай праграмы стане «Хлеб з прабіркі», дзе аўтары раскажуць пра дасягненні беларускіх навукоўцаў у галіне земляробства. У чым асаблівасць тэхналогіі ін-вітра, для чаго патрэбны генетычны банк раслін і як атрымаць новыя гатункі, устойлівыя да маразоў і шкоднікаў. Усе адказы завтра у 14:35. Мы можем взять в качестве материала пыльник, любой листик, довести до семенного потомства, размножить и сохранить вот эту генетику, если она оказалась ценной. Сучасны мастацкі тэатр заўтра запрашае на навагодні спектакль «Оскар». Гэта пастаноўка па творы сусветна вядомага французскага драматурга Клода Манье. «Оскар» – сапраўдная французская камедыя палажэнняў з уласцівымі ёй кур'ёзнымі сітуацыямі, недарэчнымі падзеямі
і абсалютна камічнымі персанажамі. Рэжысёрам выступіў Сергей Савянкоў, ён жа выканае адну з галоўных роляў, як і мастацкі кіраўнік тэатра Владзімир Ушакоў. Гэтымі днямі ў музеі гісторыі і культуры Новополацка можна наведаць выставу 50×50. Тут прадстаўлены фотаработы Эрнста Цэцарэўскага. Больш за 40 год свайго жыцця ён прысвяціў гэтаму мастацтву. 16 з іх, як фотакор у мясцовай газеце «Хімік», Цэцарэўскі працуе ў жанрах рэпартажу, пейзажу і партрэту. Якраз апошняму і прысвечана гэтая выстава. На яго работах людзі мастацтва і інтэлігенцыі працаваць выстава будзе да 10 лютага. З падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны, пазнаёмімся ў наступным сюжэце. Святочная выстава «Holiday Train Show» у нью-йоркскім батанічным садзе штогод прыцягвае шмат наведвальнікаў. Сярод зялёных джунгляў бачны царква святога Барталамея, Empire State Building, хмарачос General Electric і іншыя нью-йоркскія славутасці. 2 гады таму да 25-годдзя выставы зрабілі копіі 150 архітэктурных помнікаў. У гэтым годзе экспазіцыю папоўнілі новыя экспанаты. Зараз іх тут больш 175. Дэбютуюць копіі славутасцяў ніжняга Манхэттена, у тым ліку сусветны гандлёвы цэнтр. Будынак зроблены з кары дрэва і падсвечаны знутры. Для ўсіх будынкаў робяць каркас. Потым да яго прымацоўваюць кавалачкі раслін, лісця, шышкі, насенне. З іх ствараюцца ўсе дэталі: аконныя рамы, упрыгажэнні і калоны. Кожная архітэктурная дэталь зроблена з раслін. Усе куткі аранжэрэй напоўнены грукатам колаў. Адзін цягнік бяжыць міма статуі свабоды, другі па бруклінскім мосце. Маленькіх наведвальнікаў радуе паравозік Томаса, герой знакамітага мультсерыялу. Заўтра ў арт-гасціннай «Высокае месца» пачне працу выстава «Сны аб Францыі». Яе арганізуюць міжнароднае аб'яднанне «Саюз майстроў міратворцаў свет» пры падтрымцы амбасады Францыі ў Беларусі. Праект «Сны аб Францыі» – гэта візуалізацыя адлюстравання Францыі ў беларускім сучасным мастацтве. На выставе прадстаўлены работы сучасных беларускіх мастакоў, выкананыя ў розных тэхніках і на розным матэрыяле. Таксама ў рамках выставы запланаваны майстар-класы і адукацыйныя праграмы. Працягвацца яна будзе да 10 лютага. Магілёўскі абласны драматычны тэатр заўтра запрашае на спектакль па творы Васіля Ткачова «Без Ягора будзе гора». Яго паставіў Александр Дольнікаў. Таксама ён адказваў за мастацкае і музычнае афармленне. Іван Шамякін пра аўтара гэтай пастаноўкі некалі заўважыў, што у Ткачова рэдкі дар гаварыць смешна пра сумнае. Так і ў спектаклі будуць спалучацца смех і слёзы, гумар з сур'ёзнымі разважаннямі пра сэнс чалавечага жыцця. А таксама пра малую радзіму, пра бацькоў і дзядоў, якіх мы любім, але часта пра іх забываем. Заўтра юбілей адзначае выдатная актрыса, народная артыстка Беларусі Тацяна Мархель. З гэтай прычыны Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі ладзіць творчы вечар сваёй калегі Тацянін дзень. Няхай гэта будзе весела, сказала пра фармат свайго юбілею народная артыстка. Віншаванне калег з розных тэатраў Беларусі, нечаканыя тэатралізаваныя выступленні афіцыйных асобаў, віншавальныя этюды акцёраў РТБД – гэта ўсё чакае гледачоў на вечары бенефісе. А тэлеканал «Беларусь-3» да юбілею народнай артысткі падрыхтаваў адмысловыя праекты. У 22:25 у эфір выйдзе выпуск праекта «Майстры і куміры» з яе ўдзелам. Усё, што вы тут паказваеце, як бачу першы раз. А пасля фолк-опера па аднайменным творы Янкі Купалы «Адвечная песня» з Тацянай Мархель у галоўнай ролі. Спектакль быў запісаны ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі ў 2015 годзе. Убачыць яго можна заўтра на нашым тэлеканале ў 23:20. Ён будзе чыста мудрэй і рэкі, і долы, і горы. Яго будуць слухаць з пакорай, там высуша, тут правядзе, там зрыя, а там узнясе. Днямі ў мастацкай галерэі «Артэль» адкрылася выстава на зімовым халсце. Гэта работы з прыватных калекцый. У экспазіцыю ўключаны творы як еўрапейскіх, рускіх і украінскіх мастакоў 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, так і сучасных беларускіх аўтараў. Кожны мастак бачыць зачараванне зімовага пейзажу па-свойму. Хтосьці захапляецца адценнямі снежных далячынь, а камусьці па душы спакойныя вясковыя матывы. Працуе выстава да 15 лютага. Меладраму ў пастаноўцы Тацяны Аксёнкінай заўтра пакажуць у маладзёжным тэатры ў Мінску. Гэта будзе спектакль «Знікаючая натура» па п'есе Алены Ісаевай.
Галоўны герой вяртаецца за мяжы ў свой родны двор, месца, дзе прайшло яго дзяцінства, дзе спазнаў сапраўднае сяброўства і даведаўся, якое яно каханне. Дом даўно знеслі, няма і двара, і засталіся толькі ўспаміны. А герой правярае сваю аксіёму. Двор не месца, двор – гэта філасофія. Віцебская абласная філармонія завтра запрашае на канцэрт арганнай музыкі Ксеніі Пагарэлай. Імя лаўрэаткі міжнародных конкурсаў даўно вядома беларускім меламанам. Ужо шмат год Пагарэлая служыць тытулярным арганістам у канцэртнай залі Сафійскага сабора ў Полацку. Таксама шмат гастралюе. Сёння яна адзіная ў краіне, хто выступаў з канцэртам у парыжскім саборы Нотр-Дам-де-Пары. У праграме заўтрашняга канцэрту творы Баха, Тельмана, Бёльмана ды іншых. Заўтра ў Мінску ў галерэі ДК адбудзецца лекцыя «Ці ёсць логіка ў абсурда?». У якасці лектара выступіць дацэнт школы студыі МХАТа Сергей Волкаў. На занятках ён прапануе разам расшыфраваць верш Мікалая Забалоцкага, а таксама на яго прыкладзе пагаварыць пра мастацтва 20-го стагоддзя і супастаўляць тэкст і палотны мастакоў-авангардыстаў. І яшчэ. Сёння юбілей адзначае заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Саладуха. Напярэдадні свята мы сустрэліся з ім, каб спытаць пра тое, якім быў для яго мінулы год, чаму ўсе праекты будуць праходзіць пад знакам 6.0 і чаму ён астыў да ідэі удзелу ў Еўрабачанні. Здравствуйте, Александр. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. 6.0. Для вас, как для человека, интересующегося нумерологией, что означают эти цифры? Так будет называться тур, так называется программа этого 2019 года, так будет на афишах, так будет называться большой сольный концерт на Минском стадионе «Динамо». Он как высший балл в фигурном катании. 6.0, да. Я вот сейчас подумал, что просто не могу вспомнить вас грустным. Я стараюсь уже много-много лет жить на улыбке 24 часа в сутки. Так правильнее жить. Ты интересен всегда, когда ты красив, здоров, улыбаешься, счастливый, богатый, сильный. Именно так нужно встречать юбилей под названием 6.0. А отзывы о себе не всегда ведь положительные, тоже не огорчают? Ничего страшного, да, я тоже научился реагировать на это спокойно, хладнокровно и с улыбкой. Нужные вещи, конечно же, я принимаю для себя, впускаю и делаю урок, а ненужные пропускаю мимо себя и хладнокровно с улыбкой на это смотрю. Ровно год назад вы официально стали заслуженным артистом Республики Беларусь. Перемены почувствовали? Вряд ли во мне какие-то произошли перемены. Разве что работы увеличилось. Год мега сумасшедший был 2018. И это большое счастье, когда ты так востребован, когда тебя хотят и желают видеть, слышать. А в рамках юбилея 6.0 что запланировано? Грандиозный концерт на Минском стадионе «Динамо» я хочу сделать впервые в своей жизни. Июнь 2019 года. Я делаю ход конем, у меня билет будет стоить $1. 2 белорусских рубля, 1 монета. Я решил дарить такой подарок, чтобы могли прийти все. Но все-таки при такой востребованности без концертного директора наверняка сложно. Не просто, да, сам себе, как всегда, продюсер, менеджер, импресарио, режиссер, директор. Насколько я знаю, ваши сыновья, они и ваши помощники. Да, они и директора, они и ведут мои соцсети. У них группа «Элемент», стиль R&B. Я работаю 2 отделения. Пока я переодеваюсь с одного костюма в другой, они работают 4 сольные песни. Очень хорошо проходят на мою публику. А младшей дочери, о Вареньке, расскажите, пожалуйста. Ей 8 лет. Учится хорошо, умничка. Уже года 3 она занимается вокалом и хореографией. 2-й год занимается в студии «Юморинка», которую возглавляет Евгений Крыжановский. А все-таки поменять в своем прошлом с высоты 6.0 что-то хотелось бы? Всегда нам кажется, что что-то можно было бы сделать лучше. Ну, не надо никогда это делать. Надо все принимать как есть. Прошлое не воротится и не поможет слеза. А эксперименты с Евровидением вас больше не интересуют? Дважды, да. Самый первый раз, когда Беларусь участвовала, 2004 год. Take it easy, guy.
когда спел Александр Солодуха, и весь дворец республики сполз с кресел от английского языка. Там же фишка была, когда все вышли в начале, я же испугался, забежал на один из этажей, спрятался, я не вышел на представление в начале, и Олег Елисеенков меня откачивал. Много лет спустя Олежка рассказывал, со слов сотрудников Евровидения европейского, рассказал, что очень жаль, чтобы не послали этого парня в белом джинсовом костюме с бритой головой. Он бы наделал бы шороху в Европе. 6:0. Обязательно должны быть и новые песни. Готовится альбом к выходу. Скорее всего, к первому дню весны, потому что точка отсчета именно 1 марта, дай бог, будет 32 года на сцене, 32 белоснежных, несколько новых композиций, и будет выпущен альбом «Новое и лучшее» «The Best». Спасибо, мы еще раз поздравляем вас с юбилеем, желаем полных залов, новых песен, благодарных зрителей. Спасибо огромное. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.